Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашим доброго ранку! Сябри, у мене сьогодні такий цудовний настрой! Приємно чуть. І що його зробило таким? Меня разбудили воробьи. Яны так радостно цвыркали, так весело скакали, что так само захотелось спевать и скакать. Ну як? Нагадую я вам воробья. Ну, гэта глядячы якога. А що, вороб'ї бувають різні? Гарадскія і вясковыя птушкі крыху адрозніваюцца расфарбоўкай. Але я зараз увогуле не пра птушку, А про кого, разумник? пра рыбу. Рыба-воробей? Такая існує? Уявіце сабе. Ну, дивосы. А гэтыя рыбы нагадваюць знаёмых нам воробьёў. Яны так само цвыркаюць. Не, яны маўклівыя, як і ўсе рыбы, але даволі дзіўныя. Лесик, ты ж ведаешь, як мы любим здзіўляцца з раніцы. Правильно, не марнуй час, разумник. Рассказывай, что дзіўнага ведаеш про гэтых рыб-воробьёў. Ой, гэтая рыбка выглядае страшнаватай. І яна ніколечкі не нагадвае сімпатычнага, добрага, знаёмага нам вороб'я. Нагадвае, Кася, нагадвае, толькі не знешнасцю. А чым? Рыба, якая яшчэ называецца пінагор, мае такі ж задзірлівы характар. Дзіўна. Рыба звычайна спакойная. Толькі не самцы пінагора. Калі самка кладзе ікру, пінагоры таты не адыходзяць ад кладкі нават у моцны адліў. А вороб'і тут пры чым? Не разумею. Пры з'яўленні любога ворага, нават значна буйнейшага, таты вераб'і абараняюць дзетак, храбра накідваюцца на агрэсара і адганяюць яго. Цяпер усё зразумела. Вороб'і таксама бесстрашныя птушкі. Як дзіўна. Адны птушкі, другія рыбы, а характары падобныя. Але дзівосы на гэтым не заканчваюцца. Пасля таго, як з ікрынак з'яўляюцца маленькія пінагоры, яны адразу становяцца прыліпаламі. Да чаго яны приліпаюцца? Не да чаго, а да каго? Да бацькі. На брушку у малых ёсць спецыяльная прысоска. У момант небяспекі яны прыляпляюцца да дарослага, а той спяшаецца збегчы як мага далей ад ворага. Малайцы гэтыя пінагоры. Сапраўды, мне яны спадабаліся. Пра іх храбрасць можна цэлы фільм зняць, ці хаця б мультик. Кася намёк зразумеў. Пакуль мульчика пра пінагораў няма, давайце паглядзім іншы, не менш цікавы. З задавальненнем. Ай, мамачкі, хто гэта? Кася, ты чаго напалохалася? Гэта звычайная мурашка. Яна бяспечная і нават вельмі карысная. Ды я не напалохалася, просто ад нечаканасці. А што мурашка тут рабіла? Да мяне прыходзіла ў госці. Гэта, між іншым, мой сябар Ясік. А чаму Ясік не застаўся з намі? Дапамог бы добраранак весці. У яго ў мурашніку вельмі многа спраў. Але Ясік паспеў мне расказаць шмат цікавага пра іх жыццё. Падзяліся з намі. З задавальненнем. Давайце знаёміцца з мурашкамі бліжэй. Уявіце, гэтыя сімпатычныя працаўнікі з'явіліся на зямлі каля 130 мільёнаў гадоў таму. Атрымліваецца, малюткі такія ж старажытныя, як і дыназаўры? Менавіта, Кася. І ўвесь доўгі час жывуць мурашкі цікава і незвычайна. Напрыклад, дакладна ўяўляюць, што дзе знаходзіцца і выдатна арыентуюцца ў прасторы. Ім гэта неабходна, бо для малых звычайна трава сапраўдны густы лес. Вось у гэтым лесе яны з лёгкасцю знаходзяць пачастунак і па найкароткіх шляхах дастаўляюць яго ў мурашнік. А я дакладна ведаю, што ўсе мурашкі сапраўдныя асілкі. Гэта факт. Малыя здольныя пераносіць прадметы, якія ў 50 разоў цяжэй іх уласнай вагі. Вось гэта рэкордсмены. Ніхто з жывых істот на зямлі не здольны на такія подзвігі. А выглядаюць мурашкі вельмі сціпла. Сапраўды, яны насы не задзіраюць, хаця маглі б, бо гэтыя насякомыя, як сапраўдныя рыцары, абараняюць лес. Ад каго абараняюць? І як гэта робяць? Розныя шкодныя насякомыя, пільшчыкі, хваёвы шаўкапрад і іншыя шкодзяць дрэвам,
абгрызаюць лістоту і ігліцу. А мурашкі знішчаюць гэтых шкоднікаў. Менавіта. Вось таму і нельга разбураць мурашнікі. Але не толькі гэтым малыя дапамагаюць навакольнаму асяроддзю. Яны распаўсюджваюць насенне, апыляюць расліны. Ну трэба ж, усё паспяваюць. Напэўна, яны ніколі не спяць. Раней менавіта так і лічылася. Аднак нядаўнія даследаванні вучоных даказалі, што мурашкі спяць перарывіста па некалькі хвілін. Фух, а то і мне стала іх так шкада. Знешні сон малых выглядае як завісанне, і засынаюць яны прыкладна 100 разоў за суткі. Правільна робяць. Хто цяжка працуе, таму і адпачываць неабходна многа. А паглядзіце, якія мурашкі выдатныя будаўнікі. Так, дамы ў іх шматпавярховыя, сапраўдныя небаскробы. Прычым будуюць яны мурашнікі са сцяблінак травы, трэсак, ігліцы, пяску. Такім чынам чысцяць лес. Як здорава, што мы можам пайсці ў лес і паназіраць за мурашкамі. Аказваецца, гэта так цікава. Так пашанцавала не толькі нам, Кася. Мурашкі засяляюць усе куткі планеты, акрамя Арктыкі і Антарктыды. Дзякуй, Лесік, за цікавы і пазнавальны расказ пра мурашак. Гэта не мне дзякуй, а майму сябру, Ясіку. А давай запросім Ясіка да нас у госці яшчэ раз, Лесік. Абяцаю, я больш не буду палохацца. Можам і запрасіць. Тады я падрыхтую пачастункі. І мы абавязкова пакажам Ясіку самы цікавы мультфільм. Давайте зараз і пачнём яго выбіраць. Дамовіліся. Глядзі мульцік, Кася, уважліва і высвятляй, дастаткова ён цікавы для Ясіка ці не. Сябры, вы ведаеце, пра што я мару? Апынуцца на казачным балі? Не здагадаўся, разумнік. Я б хацела апынуцца ў доме будучыні. Ого, а што б ты там рабіла? Толькі адпачывала, а дом бы сам за мяне ўсё рабіў. Ты зараз кажаш пра разумны дом, Кася? А што, такі ўжо існуе? Навукоўцы даўно працуюць над гэтай сістэмай. Увесь час штосьці дадаюць. Напрыклад, ужо нікога не здзіўляюць робаты-пыласосы, якія прыбіраюцца, пакуль гаспадароў няма. Сапраўды, пральныя машыны і машыны, якія мыюць посуд, таксама ўжо не фантастыка. А яшчэ сучасны разумны дом можа накарміць у неабходны час хатняга гадаванца. Ты пра аўтаматычныя кармушкі, Лесік? Менавіта. Іх можна чыніць ці напоўніць з дапамогай тэлефона. Напрыклад, калі гадаванцу надышоў час павячэраць, а гаспадар затрымліваецца. Здорава! Вось гэта я разумею. Разумны дом. Па тэлефоне можна ўключыць чайнік, калі ты ўжо блізка і хочаш, каб цябе чакаў гарачы напой. Хлопчыкі, аказваецца, дом маёй мары ўжо існуе. Можа ён, калі мне захочацца мульцік паглядзець, яго ўключыць? Можа, Кася. Выдатненька. Лесік, калі ты пачнеш рабіць наш дом разумным? Я ўжо працую над гэтым. Вось і выдатна, працуй хутчэй. А зараз, пакуль у нас няма разумнага дома, а ёсць толькі разумнік, сам уключай чарговы мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Сябры, жадаем усім цікавага дня. Карыснага і паспяховага. І абавязкова вясёлага. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку